Добрый вечер, добрый день. У эфире «Пора». Сумесный выпуск с Сергеем Бульбом. Живе Беларусь. Прывітанне. Жыве вечна. Сергею, я часто ў эфірах педалюю слова «восень», што восенню нешта асаблівае ў Беларусі здарыцца, ёсць такія адчуванні. Ці ў цябе таксама такія ж адчуванні? Ну, не ведаю, ёсць, разумееш, заўсёды жнівень, напрыклад, жнівень, но от асабліва для суседа нашага ўсходняга, ад якога Лукашенко паставіў нас зараз суцэльную залежнасць, у іх жа заўсёды ў жніўні адбываюцца цуды нейкія. Таму калі ў іх там нешта пасыпецца, то і ў нас, напэўна, таксама пасыпецца. Але ж пытанне значна горай. Глядзі, ім жа ж, калі зараз летні іхні наступ ва ўкраіне не атрымаецца, то ім жа ж зараз трэба будзе неяк свой народ залагодзіць, казаць ім дасягненні нейкія. І от крый Божа, каб усё ж такі это не намі паказвалі паглынаннем Беларусі. Такі ж крок Расіі таксама можа пайсці. Якім чынам? Я заўсёды насцярожана стаўлюся, калі Лукашенко возіць на Валаам, туды на праваслаўны папоўскі гіпноз блізна. Значыцца, яны там нешта спрабуюць яму там загрузіць у свядомасць. Ну, я пералішу апроч Валаама дэталі, якія мы бачым у медыях, то бок ніякой канспіралогіі у Расіі ды і ў Беларусі. Агрэсіўная рыторыка датычна Захаду, это зразумела. Захад збіраецца нападаць, дата незразумелая, гады. Прама зараз вы нешта рыхтуеце грамадскую свядомасць да сутычкі з Захадам. У 27-м, 28-м годзе ці пазней. Гэта незразумела. Дроны ў Менску. Дроны ў Рэчыцы таксама там разбіўся дрон. Гэта тое, што мы бачым, тое, што дайшло. Колькі тых дронаў? Я думаю, што там ужо пэўная колькасць у Беларусі. Ціск на межах будзе павялічвацца. Тут жа, па ідэі, патрэбна неяк з Захадам завязвацца. Расійская эканоміка ідзе да самазабойства. А не, Лукашенко пагаршаць будзе сітуацыю. Самалёты Белавія лятаюць у Лівію, ужо, відаць, завозяць патэнцыйных гэтых мігрантаў, будзе павялічаны ціск. Рэпрэсіі павялічваюцца, узялі гэтага лекара Бадамшына, і так з лекарамі ў Беларусі праблема. Па нейкаму колу крымінальная справа, проста нічога святога няма ў людзей. Для чаго павялічваюцца рэпрэсіі? Это выглядае як зачыстка плацдарму перад нечым. Вучэнні Захад, ты памятаеш, як вылупіўся муравейка, значыцца, і заявіў, што вучэнні могуць не быць такімі мірнымі, як заяўлялася раней. Нямецчына перакінула ў Польшу 5 дадатковых знішчальнікаў Еўрафайтер. Да чаго ідзе справа? Што вось можа нас чакаць? Ну, глядзі, Расія вядзе канкрэтна гібридную вайну супраць Европы сённяшні дзень. Дзе якраз эти аспекты нелегальной миграции, это первая хваля, ну, скажем так, не первая, не по не по значности, она может быть по-разному, значность того ці іншая. Другая хваля – это кибер, потому что багато хто жалится, глядзи, это самое и финны, и это самое и датчане, и голландцы, все жалятся на то, что GPS неправильно работает у их местности, и лічаць, что это как раз Россия уздзейнічае своими радыёлакацыйнымі станциями адмыслова мэта накіравана. І даволі моцная гэтая станцыя, я чуў. Да. И третья хваля – это как раз это дроны, якія пачалі лятаць недзе месяцы 4 уже мы привыкли в Беларуси, что это уже летняя нормальная з'ява. И зараз уже привучают ту ж Литву до того, что это уже так само нормально, да. Бо кто этим занимается? Відавочна, что все это гибридная война России потиху раскручивается. Скажем так, зараз для нас самое небяспечнае это все ж таки, то паўтаруся ў осень, пасля паразы на украінскім фронте России трэба показывать некие поспехи на вонкавым нейкім накірунку. И тут, да, для нас могут быть, як бы так, непрыемныя цуды. Да. 2 жніўня, у прайшоўшыя выхадныя, у паселішчы Рудня-Цата ў Расіі, гэта 15 кіламетраў ад Кругавец-Калініна, населены пункт у Беларусі. То бок, да беларускай мяжы з гэтага моста, які падарвалі, можна прайсці пехам. Падарвалі мост, FPV-дрон, на апорах былі замацаваныя супрацьпехотныя міны, і гэта ўжо вельмі блізка да Беларусі. Другі нюанс. У Гомлі, здаецца, там дзень дэсантніка адзначалі.
Людзі заўважылі вайсковую тэхніку, пазначаную чырвоным колерам, БТРы, з антыдронавымі мангаламі кустарнымі. Людзі бачылі вайскоўцаў з чырвонымі павязкамі на руках. Это такія ж павязкі носіць так званая міліцыя так званай ЛНР. Ну а ўвогуле вось нават у 22 годзе сілы, задзейнічаныя ў вайне супраць Украіны, лукашэнкаўскія сілы, яны былі з гэтымі павязкамі, і сёння это все працягваецца. Пра што это можа сведчыць? Ну, што можа сведчыць? Ідзе мілітарызацыя Беларусі. Мы ж з вами бачым, што з 22 года, пачынаючы з моманту мінулых навучанняў, сумесных, так бы мовіць, беларуска-расейскіх, ідзе ўвесь час падрыхтоўка беларускіх сілавых структур. Для чаго іх рыхтуюць, это ўжо іншае пытанне. Але ж рыхтуюць абсалютна ўсіх, абсалютна ўсіх. Стратэгічна глядзі, што адбываецца. Ва ўгоду Маскве Мінск пагадзіўся на так званае адкрыццё другога аператыўнага накірунку. То бок раней у нас быў толькі это северо-западны умоўны, а зараз нам яшчэ ўтвараюць это южны, паўдзённы, паўночны, як бы аператыўны накірунак. Відавочна, што самой Беларусі это наўрад ці патрэбна. Глядзі, на сённяшні дзень ўсё міністэрства абароны можна ацаніць недзе каля 60 тысяч чалавек. З іх прыкладна 47 тысяч это вайсковаабавязаныя і 13 тысяч это цывільныя, якія займаюцца абслугай усяго гэта апарату. Плануецца давесці колькасць міністэрства абароны да 80 тысяч. Праўда, не удакладняецца, што это разам з цывільнымі ці ўсё ж такі без. Па міністэрству ўнутраных спраў тое ж самае ідзе. Глядзіце, я спрабаваў разабрацца, існуе нейкі такі падзел паміж імі, паміж Кубраковым і это міністр і ягоным намеснікам. Ягоны намеснік курыруе якраз крапавыя береты, а сам Кубракоў курыруе чорныя береты. Былі спаборніцтвы на базе Дынамо, спаборніцтвы па стральбе паміж сілавікамі, то глядзіце, то нейкі рэгіянальны ОМОН ужо абыходзіць нават СБП па якасці стральбы. То бок ОМОНы зараз рыхтуюцца менавіта па праграме этих ОСН, якраз спецатрадаў, якія ствараюцца пры Карпенковым, пад эгідай Карпенкова. То бок для чаго ўсё это рыхтуецца? Все сілавікі для чагосьці, маё разуменне, што ўсё это ідзе да таго, што як бы так усе адчуваюць, што Лукашэнку засталося не так багата ўжо на гэтым свеце жыць. То бок усе ўжо жывуць катэгорыямі перараспадзелу пасля таго, як знікне Лукашэнка. Камунікуючы з чыноўнікамі беларускімі, яны пагаворваюць, наколькі яны адчуваюць сітуацыю, гавораць такое ўражанне, што сямейка Лукашэнак выціскае з беларускай эканомікі ўсё, што можна, для таго, каб проста ў пэўны момант сесці на летачок і сваліць куды-небудзь у Арабскі Эмірат. Ці прынамсі туды, куды іх не дастануць. То бок сітуацыя насамрэч у прынцыпе дастаткова паганая, дастаткова некантралюемая. Мы рызыкуем дакаціцца да таго са слаўным кіраўніком Лукашэнка, які этой заводы запусціў, то дае ўжо Лукашэнка патэнцыял Савецкага Саюза, які застаўся. За этот час рэформы не рабіліся, новыя тэхналогіі не ўкараняліся. Статыстыка апошняга часу, што з 9 мільёнаў беларусаў на вёсцы жыве зараз каля 2 мільёнаў толькі. То бок калісьці мы пачыналі з таго, што недзе гарадскога насельніцтва і сельскага было недзе прыкладна пароўнаму, тады б можна было быць спакойнымі, што беларусы не будуць галадаць. А пры такім значным росце тое, што ўсе паперабраліся ў гарады, і мала хто трымае у працэнтных суадносінах свае падворкі, то пры гэтым раскладзе з цяперашнім станам эканомікі мы цалкам можам дажыцца да таго, што у нас пачнецца голадуха. Плюс этому глядзі, сацыялістычная эканоміка, планавая эканоміка, яна ж да чаго прывяла? На беларускіх складах на сённяшні дзень гатовай прадукцыі скапілася на суму каля 4 мільярдаў даляраў, а яна нікому не патрэбная. Яна нават у Расіі не канкурэнтназдольная, эта прадукцыя. Хтосьці з беларусаў пасмяецца, можа быць, з'едлівыя каментары напішуць, таму што па сітуацыі на сёння Беларусі слова голад, это выклікае ўсмешку,
Але сітуацыя можа змяніцца. Дарэчы, не Лукашенко запусціў працэсы цэнтралізацыі ў Беларусі, все пад Менск і урбанізацыі, а любімы многімі Пётр Машэраў. А Лукашенко ўжо працягнуў гэтыя традыцыі. Што тычыцца амапаў там унутраных войскаў, вайскоўцам унутраных войскаў даводзяць, вот яны хочуць пайсці на звальненне, ім не дазваляюць, кажуць, пачакайце, ў 26-м годзе все скончыцца. Па-руску, канешне, кажуць. Ну як табе здаецца, гэтай восенню будуць змены ці не, ці малаімаверна? Ну, змены могуць унутры пачацца. Мы ўжо гаварылі пра тое, што на сённяшні дзень у Беларусі сфармавалася два клана. Адзін это прарасійскі, а другі менавіта вот это ЗК, это зелёна-красныя. То бок і частка сілавікоў задзейнічана як у адным інфармацыйным пласце, так і ў другім. То на сённяшні дзень ідзе эта гульня ўся пад кілімам. Русакі спрабуюць таго ж Церцеля прыбраць, а Церцель адпаведна спрабуе данесці да Лукашэнкі, што вот яны там нейкія шкодныя, якімсьці чынам там іх дыскрэдытаваць. Мы ж бачылі з вамі, калі ўжо пайшла інфармацыя пра тое, што і Карпенков, аказваецца, крышаваў наркабізнес і ўсё. Але ж ну далей это ж нічого не пайшло. Да, наўрад ці ён крышаваў наркабізнес, крайне малаімаверна. Ну, я не ведаю, я тут не скажу ни так, ни не так, мы адзначылі, што такая інфармацыя была закінутая, это ж для чагосьці было зроблена. Пакуль што на паверхню нічога не выходзіць, але ж пагаворваюць, да, што да Лукашэнкі дайшло ўсё ж такі, дайшло сур'ёзна, што Масква збіраецца паглынаць Беларусь. Таму ў яго як бы так два варыянта, ці ўсё ж такі вот пад кілімам пазмагацца, зачысціць хаця б троху неяк эту самую маскоўскую агентуру, неяк іх адсунуць ад прамога кіравання. Ці другі варыянт это ў нейкі пэўны момант, як это было, дарэчы, вот калі вагняра ішлі на Маскву, Лукашенко ж тады сабраў усю сваю сямейку і пераляцеў у Бодрум, у Турцыю. Все добра. Нават калі вагняра ішлі на Маскву, мы пра это не ведалі. Да. Яны ў Бодруме сядзелі. А адкуль гэта інфармацыя? Ну, это сур'ёзныя крыніцы. Якраз это самая ўласная ініцыятыва па вывядзенні вагняроў на беларускую тэрыторыю, это не Лукашэнкава была, это якраз Эрдаган прапанаваў. А Лукашенко ўжо агучыў, да, і выступіў, яму ўжо тады спадабалася роля ратавальніка Беларусі, ратавальніка Расіі, ратавальніка Пуціна, да, ён ужо такі значны, там хадзіў хвост распушыўшы. То бок вот другі варыянт, що Лукашенко просто это саме забярэ сямейку, кіне ўсё і паляціць у свае арабскія эміраты. Як гавораць мінскія чыноўнікі, ну это же наша южная рэзідэнцыя. Лукашенко злятаў у 20-м годзе, прынамсі сям'я ягоная злятала таксама ў Турцыю. А які тут інтарэс Эрдагана? Эрдаган ж вядзе сваю палітыку, ён марыць пра сваю імперыю. Я не ведаю, што ўваходзіць у сферу ягоных інтарэсаў. Я, напрыклад, заўсёды, калі вот назіраў за украіна-турэцкімі взаемадачыненнямі, і калі Эрдаган гаварыў пра Крым ці яшчэ пра нешта, то ну, я заўсёды украінцаў сяброў запытваўся, кажу, слухайце, вы ж разумееце, што Эрдаган кажа пра Крым не для вас, не для Украіны. Што ён жа бачыць, напэўна, перспектыву, што это якраз, што это будзе, у прынцыпе, іхняму свету належыць, а не вам. Ну, як бы так украінцы разумеюць, але ж кажу, ну, на сённяшні дзень як бы сітуацыя, да, мы вот тактычна мы саюзнікі, таму. А Эрдаган гуляе, слухай, ну, на сённяшні дзень Турцыя это вялізнейшы хаб, сусветны хаб, дзе яны таксама скупаюць усё, што можна па дэмпінгавых коштах і збожжа ў тым ліку, тое ж самае, дзе яны перапрацоўваюць, робяць з яго муку і распрадаюць потым па ўсім свеце. То бок Эрдаган проста карыстаецца сітуацыяй, што яму. Калі вот такія багатыя людзі, якія могуць чымсьці падзяліцца, як бы так, на ягонай тэрыторыі купляюць сабе там нейкія катэджыкі у Бодруме, у тым жа, да, то чаму гэта кепска? Можна вот так вот сесці калі-нікалі абмеркаваць нейкія там стратэгічную гульню прыдумаць нейкага ўзроўню. Чым далей, тым цяплей. Трамп ужо заяўляе, што зніжэнне нафты на $10 – это все, Расія не зможа ваяваць. Гэта, канешне, не так. Таму што ўжо спецыялісты падлічылі.
На сённяшні момант зніжэнне павінна быць на $20, а не на 10, каб быў рэальны эфект. То бок сёння нафта маркі WTI, амерыканская эталонная, каштуе $65, а павінная каштаваць 45. Тады Юралс будзе у раёне 42, это парог рэнтабельнасці для Расіі і вялізная праблема. І тады не будуць грошы паступаць у бюджэт і все, можа быць дэстабілізацыя для нас акно магчымасцяў. Ну другое, калі пагрозы Трампа датычна вось паступлення найлепшай тэхнікі за грошы НАТО ва ўкраіну, калі гэта рэалізуецца, калі гэтая пагроза удараў па Маскве, бо фельштінскі гісторык, доктар навук у нашым эфіры сказаў, я з ім згодны, два фактары перамогі ў этой вайне: удары па Маскве і забраць Беларусь ад Крамля. Такім чынам, калі будуць гэтыя удары вельмі сур'ёзныя, калі зможа Украіна ісці ў контрнаступ, калі так адбудзецца, Сергею, яны ж накопліваюць ракеты, яны іх маюць, не б'юць, да чагосьці украінцы рыхтуюцца. Калі варыянт эскалацыі рэальнай, што ў Беларусі можа быць? Ну, глядзі, эскалацыя зараз вот чарговы імпульс дала тое, што Трамп сказаў пра перамяшчэнне 2 гэтых падводных човнаў з ядзернай зброі. Расія адразу скарыстала гэты момант, заявіўшы, што тады мы выходзім з мемарандума аб абмежаванні размяшчэння ракет сярэдняй і малой дальнасці. І Расія ўжо пачала перамовы, як бы так кубінцам закінулі: давайте мы сваю ядзерную зброю паставім у вас. Для нас самае паганае тое, што, глядзі, яны не хаваюць тое, што база для прыёму ядзернай зброі, тактычнай ядзернай зброі ў Беларусі яна ўжо гатова. А зброі, хутчэй за ўсё, яшчэ самой няма, таму што яны гавораць, што яна можа быць дастаўлена на падрыхтаваныя кропкі менавіта за 2-3 тыдні. То бок літаральна вот учора-заўчора такая інфармацыя была. І для Беларусі самае паганае ў гэтым плане тое, што калі, напрыклад, будуць пускі нейкія з беларускага боку, то ў прынцыпе адказ пойдзе па нам. То бок нам не хапала Чарнобыля, то нам яшчэ недальнабачнасць Лукашэнкі з гэтымі згульнямі з Расіяй, да? Тут я хочу сказаць, што калі карыбскі крызіс пераўтворыцца ў беларускі, ну это можа быць катастрофа пры сённяшнім становішчы, так і нашым суседстве з Расіяй. Больш за тое, што вельмі важна, любая ядравая эскалацыя, нават на ўзроўні там пікавых пагрозаў, это удары па Беларусі, з-за станцыя ў Ганцавішах і Вілейцы, выяўленне вот этих вот ракет далёкага радыусу дзеяння, ну это па міжкантынентальных ракет, ну это удары па этих станцыях. А як вы разумееце, калі удары па станцыях у Беларусі, то раскруціцца, закруціцца і все это выльецца ў вайсковую гісторыю. Да, на жаль, так. На жаль, нас уцягваюць у чужую гульню. Мы ж пачыналі з таго, што, згадваеце, Беларусь у Канстытуцыі было прапісана, што мы нейтральная краіна. І нам гэтым шляхам трэба было ісці, пільнавацца менавіта вот нейтральнасці. А Лукашенко уцягнуў нас ужо гэты саюз з Расіяй, і ўсё, панеслася. То бок нам здавалася нават вось так збоку, што Лукашенку ўдалося тут адбалансаваць, адпятляць і пазбегнуць вайны ў Беларусі, але, на жаль, няўхільна набліжаецца момант эскалацыі, і ўсе праблемы на нас, вось гэтая шквальны это агонь, можа зваліцца на Беларусь адным махам. На жаль, такое можа быць. Ну, здавалася б, справа ідзе да эскалацыі, а я вось у медыях рознага кшталту прачытаў, што арганізацыя парамілітарная «Паспалітае рушэнне», якую ты ачольваў там з 24-го года, што все, яна спыніла сваё існаванне. Выходзіць, што ўсё, у беларусаў за мяжой няма парамілітарных арганізацый. Ці можаш ты это все патлумачыць? Я магу патлумачыць тое, што закрываецца фундацыя, але ж не закрываецца арганізацыя. Разумею, што ў арганізацыі самае каштоўнае — это ж людзі, а не юрыдычная абалонка. Юрыдычная абалонка закрываецца з-за таго, што, я, магчыма, буду дастаткова жорсткі, але ж я скажу, што надта багата выпадковых людзей потрапіла ў беларускі рух пасля на хвалі 20-го года, пратэстаў 20-го года. То бок, разумееш, у нас у Белым легіёне ніколі не было ні наркаманіі такой, нічога. А тут, калі былы кіраўнік паспалітага рушэння, господи, гусар, трапляецца это самае з 3 кілаграмамі наркотыкаў, то пра што это? Таму было прынята на савеце камандзіраў, было прынята рашэнне закрыць менавіта юрыдычную фундацыю паспалітае рушэння для таго, каб вызваліцца ад выпадковых людзей і пачаць менавіта нармальную
стваральную працу. Я калі пагаджаўся зайсці на паспалітае рушэнне, я разумеў, што это 24 год, і калі браць, напрыклад, за ўзор тую ж украінскую храналогію, дзе мы бачым, што патэнцыял нацыі накапліваецца недзе цягам 10-12 гадоў, то разумеем, што калі ў нас у Беларусі быў уздым, моцны псіхалагічны, эмацыйны уздым быў у 2020 годзе, то наступны раз, як бы так, нацыя саспее недзе да году 30, калі нічога раней, конечно, не здарыцца. То я разумеў, што якраз 24, 25, 26 это самая янка. То бок мы з пікай ідзем то самае, вот, у самы низ. І недзе бліжэйшы час мы якраз вот упрэмся ў дно і як бы так ножкамі намацаем ужо это дно. Ну, а як бы маючы ўжо цвёрды грунт, то якраз у прынцыпе, то добры час закладваць прынцыпы нармальнай сістэмнай работы, чым мы ў свой час займаліся ў Белым легіёне, калі мы вырошчвалі будучых афіцэраў для беларускіх, як мы спадзяваліся, сілавых структур. То бок я про то, што нічога страшнага не адбылося з ліквідацыяй фундацыі, тым больш мы, калі звярнуць увагу на дату, я адмыслова размясціў там дакумент на тэлеграм-канале паспалітага рушэння, то там заўважна, што это было даўно зроблена, просто зараз мы далі абвестку. Ну і як бы добрая нагода тых, хто можа. Я нагадаю, што паспалітае рушэнне абвешчана беларускімі ўладамі экстрэмісцкай арганізацыі. Хто не баіцца, хто ўжо прайшоў, як бы так, агонь ваду з меднымі трубамі, далучайцеся, будзем разам, будзем працаваць. І адзінае, што я абяцаю, што мы ўжо, ў прынцыпе, вычысцім арганізацыю вот ад такіх вот дзіўных персанажаў, якія, ну, вот, ідуць, ну, вот, не зусім, скажам так, шляхам дастойным для сур'ёзнага воіна-змагара. Сергей, ну ты таксама, значыцца, 27, 28, як на захадзе. Мы з табой абмяркоўваем, што можа здарыцца эскалацыя праз месяц, дзякуючы дзеянням Трампа. І тут прыйдзе і Беларусі шарга, а ты вот неяк пра 28-29 год. Ну добра. Будзе канферэнцыя «Новая Беларусь», здаецца, так яна называецца, ўжо 5-я, на гэтым тыдні ў выходныя. Хочаш ці не хочаш, але Еўропа, Еўразвяз робяць стаўку на атачэнне Святланы Ціханаўскай. Вось катэгарычна, на іх. Я бачыў відэа, дзе вось Ціханаўская вітаецца, абдымаецца і са Стармерам, і з Шольцам, і з Макронам, і вылавілі там і Зеленскага, і Эрдагана там вылавілі, так, хоць Турцыя не ў Еўразвязе. От на іх робяць стаўку. Будзе канферэнцыя, раскажуць там пра вялікія дасягненні. Ну, мне вось што цікава. Раней былі жудасныя скандалы. Нашыцца, зліў дадзеных «Чорная кніга Беларусі», куды Губазікавец трапіў. Магчыма, сотні людзей селі ў вязніцы пасля гэтага зліву. План перамога. 1000 людзей маглі пацярпець. Потым беларускі гаюн. Нібыта хорошую справу рабілі, но, відаць, не дбалі пра бяспеку. Маглі сотні людзей пацярпець праз гэта. І разам з тым нават не сказалі, прабачце, там вінаватыя, там пратаколы бяспекі не выконвалі. Ніхто не сказаў нават прабачце. Вось проста такое стаўленне да людзей, якія рызыкавалі сваімі лёсамі, як проста да нейкага расходнага матэрыялу. Это ж беларусы ўсё бачаць. Але раптам пачаліся скандалы. І скандалы з удзелам тваіх недобразышліўцаў. Лявончык, здаецца, Байхелп фонд называўся, так? Што-то там намёкі на фінансавыя маніпуляцыі, значыцца, штосьці там не так з бяспекай. Стрыжак высылаў дзяўчатам фотаздымкі інтымнага кшталту. Мяне гэта не здзівіла абсалютна, таму што ў атачэннях, дзе шухлём заграбаюць грошы, ну і анёлаў сябе строяць, а можа быць і нешта добрае робяць. Ну, мне здаецца, што у такіх атачэннях там шмат амаральных людзей. Але чаму на паверхню выставілі вось гэтыя скандалы з Лявончыкам, Стрыжаком, тыя ж самыя кішэнныя медыя, якія раней іх усхвалялі? У чым тут прычына, у чым фокус? Відаць, разумеючы, ўжо это не схаваеш. Глядзі, па Лявончыку ўсё пайшло, як бы так, пасля праверкі нарвежскім хельсінскім камітэтам. Пагаворваюць там з 12 пунктаў парушэнняў, там 9 датычаць менавіта фінансаў.
То бок все разумеюць, што Лявончык не можа быць інструментам, цераз які можна будзе адмываць грошы. Тое ж самае са Стрыжаком. Ім жа ж трэба паказваць, што уласна глядзі, тут сярод беларускай грамадскасці, беларускай дыяспары, як бы так цэлы інфармацыйны пласт ужо людзей стварыўся, якія ўсё спрабуюць знайсці, дзе ж дзелі 370 мільёнаў, якія былі выдзеленыя амерыканцамі з еўрапейцамі на падтрымку беларускай дэмакратыі. А адкуль у цябе такія Ну, і лічбы пра напэўна, 370 мільёнаў? То не ў мяне такія лічбы, па-перш за ўсё, Еўрасаюз апублічыў былую інфармацыю, колькі яны былі выдзелены на падтрымку. А вот гэтыя людзі, у тым ліку, я так разумею, это і тая ж ініцыятыва ультыматум для Лукашэнкі, якая займалася якраз вызваленнем палітвязняў. Яны падлічылі, падсумавалі, колькі яшчэ амерыканцы выдзелілі, вот адсюль вылезла як бы так пад 370 мільёнаў. І на сённяшні дзень, я так разумею, што штабу Ціханаўскай трэба неяк дыстанцыянавацца ад тых, хто як бы так актыўна ўдзельнічаў, ад тых інструментаў. То бок, ну, фактычна, калі это была прачечная для адмыва грошай, Стрыжак з Лявончыкам, то разумею, што іх ужо скарысталі таксама. Вот таму іх і выкідаюць на сённяшні дзень. А агулам это вот про тую самую ситуацию, что я говорю, что на хвале 2020 года надто багато выпадковых людей пришло. Вот наколькі я ведаю з Гомеля, Стрыжак же сам гомельскі, ну ён сапраўды разумее, што ў плане ягонага бізнесу, да, для таго, каб пастаянна зарабляць на гэтым, то камусьці яны рэальна дапамагалі, камусьці яны вывозілі, да, дапамагалі людзям. Але ж самае галоўнае, глядзі, вот у маім разуменні ўся сутнасць праекта Ціханаўскай у тым, што якраз імітацыя дзейнасці, увесь час змагання, дапамога як бы так пацярпелым, і даруйце за цынізм, тым, чым больш палітвязняў, тым больш грошай яны атрымаюць. То бок яны не зацікаўлены ў змене сітуацыі ўнутры Беларусі, іх цалкам задавальняе ўсё. Наадварот, калі ў Беларусі будзе ўсё ціха і спакойна, то куды яны дзенуцца, каму яны патрэбныя будуць. То бок зараз мы маем, падсумоўваючы, маем з вами этап ачысткі менавіта ад той пены, якая паднялася ў 2020 годзе, ад гэтых самых выпадковых людзей. І тое ж самае, што ў нас адбываецца ў паспалітым рушэнні. Да. Нармальнае ачышчэнне. Мне сустракаліся людзі, якія казалі, што вось Стрыжак, фонд Байсол канкрэтна ім дапамаглі эвакуявацца з Беларусі, то бок тут мы хаця б бачым нейкія канкрэтныя справы. І это трэба прызнаць. А 370 мільёнаў я не падлічваў. Ну, калі гэтая лічба праўда, не перажывайце. Большая частка гэтых грошай, паверце мне, асела у кішэнях заходніх карупцыянераў. Можа быць, таму яны так уперліся рогам у падтрымку атачэння Ціханаўскай. Магчыма, я зараз кажу як гіпотэза, таму што для іх это вось залатая жыла па сённяшні момант, і таму падтрымліваюць. Канцэпцыя Вікторыі Нуланд, да, што такія дыктатуры паміраюць самі, але ж это абсалютна не замінае піліць на гэтым грошы. Сітуацыя такая, вось Пуцін з Трампам пайшлі ў лабавое сутыкненне, здаецца, так? Незразумела, чым скончыцца. Ядравыя пагрозы. А тут задзейнічаная Беларусь, я тлумачыў гэта не таксама ў сённяшнім відэа. Нават з-за гэтых станцый у Ганцавічах і Вілейцы мы не ведаем, ёсць зброя, будзе зброя, тым не менш. Вучэнне гэтае захад. Ну тут, здаецца, адна іскрынка, нават калі не плануецца эскалацыі, і можа пачацца сапраўднае пекла. Як ты думаеш, ты ўжо сёння сказаў, што тут Расія можа па Беларусі аперацыю правесці, каб проста анексаваць канчаткова. А ці могуць украінцы правесці аперацыю па Беларусі, не ведаю, там Польша, альбо там амерыканцы ў гэтым паўдзельнічаць. Ці можа такое быць? Цікавяцца ж Беларусю? Ну, глядзі, пакуль што не. Пакуль што няма палітычнай волі, як бы так ніхто не рызыкне, таму што Украіна якраз у міжнароднай, скажам так, інфармацыйнай прасторы яна выступае на сённяшні дзень як ахвяра агрэсіі. І ўкраіне крытычна не патрэбна, чаму яны, глядзі, калі гараць расійскі НПЗ за 1000 кіламетраў ад Украіны, а ў 70 кіламетрах мазырскі НПЗ, на якім вырабляецца керасін для расійскай авіяцыі, стаіць цэлы, то это гаворыць пра тое, што ёсць дамоўленасць. Дамоўленасці і нейкае разуменне, што ўкраіне крытычна не патрэбна другі фронт. Яны чарговы раз спадзяюцца, што Лукашенко яшчэ суб'ектны, што ён на нешта ўплывае, і што менавіта гэты ўплыў
не дазволіць расійскім войскам якраз зайти яшчэ раз з украінскага з беларускага балкона на Украіну. Я не ведаю, на чым это грунтуецца, ім просто так хочацца верыць, таму што ну ўжо ж бачылі ў 22-м годзе, што это нічого не работае. Але ж тым не менш, глядзі, і Польшча адгарадзілася ад нас плотам, вялікім жалезным плотам 6-метровай вышыні, плюс абклалася просто супрацьтанкавымі мінамі ад нас, каб мы да іх у госці не хадзілі, непрошаныя, да. То бок фактычна ўвесь свет на сённяшні дзень перайшоў, я б сказаў, вот з моманту, калі Еўропа пагадзілася выдзяляць на абарону, на ўзбраенне 5%, то это і ёсць старт менавіта той самай халоднай вайны. Вот мы сёння ўзгадывалі карыбскі крызіс, Куба адмовілася, да, прынамсі пакуль што адмаўляецца, я не ведаю, што там Росакі мусіць такое прапанаваць, как Куба пагадзілася. Але ж тое, што Еўропа пагадзілася траціць 5%, это пачатак халоднай вайны, якая ўжо была на нашай з вами памяці, якая прывяла да развалу Савецкага Саюза. То бок я лічу, што мэтанакіравана адміністрацыяй Трампа прынята ўсё ж такі рашэнне, яно так публічна не агалошваецца, то бок ніхто там не стаіць з плакатам «Развалім Расію», але ж для гэтага ўсё робіцца, каб у прынцыпе, каб Расію пасціг лёс Савецкага Саюза. І вось гэты чалавек, Дональд Трамп, якога многія бэсцілі, напэўна, меў рацыю Зенон Пазняк, што ўрэшце ягоная палітыка прывядзе да пазітыўных рэчаў датычна Беларусі. Што ж паглядзім, магчыма, хутка. Сергей Бульба кажа там пра нейкія там гады наперадзе, што будзе вырашацца беларускае пытанне. Рэжым у Беларусі рыхтуецца там нешта да выбараў 30-го года, што Расія будзе нешта спрабаваць дэстабілізаваць у Беларусі. А яно можа выбухнуць зараз, вось літаральна праз некалькі месяцаў. А што думаеце вы? Чакаю вашых каментароў. Сергею, дзякуй за эту размову. Жыве Беларусь. Жыве вечна.